На Куропатській варті затримали. Ну, напевно, вже прийшов час тотальної зачистки. Ні, а мої. Там больш за 2,5 гады я стаяў са сцягам. Ніякіх прэтэнзій не было, ніколі гэта не лічылася нейкай акцыяй. Ну, цяпер ужо прынята рашэнне было. Не крыўдзіў цябе? А ты яго не кусала? Сябруеце? Турма як турма, вонючая. Ну, стандартныя умовы, як тут сказаць, што там в турме добрыя умовы. Ну, канешне, пасля таго, як ты паваляўся на бетоне в этой катоўні ізалятара на Акрэсціна, то ўжо, калі ты не на бетоне лежыш, а на звычайных нарах, то это лічыцца крутымі умовамі. Курапаты ёсць для нас сёння сведчаннем, чаму мы 26 гадоў жывем так, як мы жывем. Акрэсціна ёсць заканамерны вынік неасэнсаваных курапатаў. А Лукашенко лагічны працяг неасэнсаванага камунізму. І тое, што курапаты ўжо 4 гады адна з галоўных тэмаў у беларускім грамадстве, таксама падстава для нас задумацца, чаму так адбываецца, якія высновы мы з гэтага павінны зрабіць, каб сапраўды у Беларусі адбыліся перамены, і не проста там перамены на год ці два, а доўгатэрміновыя, на дзесяцігоддзе, а можа і стагоддзе. Мы павінны асэнсаваць камуністычную спадчыну, ёй пакаяцца і да яе больш не вяртацца. У нас тоже на час раньше. На час раньше. Поэтому приехали тут за 1,5 часа. Нешта буду думаць, ну, трэба асэнсаваць, у якой форме, як гэта рабіць. Таму што кожныя 7 дзён сидзець 15 дзён не атрымаецца чыста фізічна.